У сённяшнім выпуску паговорым пра тое, ці могуць улады нешта зрабіць з крызісам пенсійнай сістэмы. Выглядае, што без далейшага падвышэння пенсійнага ўзросту ім не абысціся. І што яны выберуць? Як мне падаецца, яны падымуць пенсійны ўзрост для жанчын, але, зразумела, не будуць кранаць прывілеяў сілавікоў, якія атрымліваюць пенсію ўжо 45 гадоў. Пішыце ў каментарах да гэтага відэа, ці ўважаеце вы справядлівай беларускую пенсійную сістэму і як, на вашу думку, яе можна палепшыць. Апошнія месяцы шмат абмяркоўваюць магчымае падвышэнне пенсійнага ўзросту ў Беларусі. Здавалася б, чаму? Улады пакуль не рабілі намёкаў на тое, што гэта можа адбыцца ў найбліжэйшы час. Аднак адмыслоўцы, аналізуючы дэмаграфічны спад у краіне і становішча пенсійнага фонду, ставяць заканамернае пытанне – а як магчыма выйсці з гэтай фінансавай ямы і дзе браць грошы на пенсіі? На сёння, як запэўніваюць афіцыйныя асобы, пастановы аб далейшым падвышэнні пенсійнага ўзросту ў Беларусі няма. Аднак, напрыклад, вядомы эканаміст Лев Львоўскі ў адным з нашых эфіраў распавёў, што паводле ягоных звестак у чыноўнікаў на стале ўжо ляжаць падрыхтаваныя праекты такіх зменаў, аднак палітычная пастанова з самога верху пакуль не прынятая. Выходов, таких относительно легких, хотя, конечно же, не популярных, это повышение пенсионного возраста для женщин, уравнивание пенсионного возраста у женщин и мужчин. Я точно знаю, что такие планы уже лежат на столе в министерствах, уже обсуждается. Вот вопрос, будет ли это принято или нет, и когда это будет принято. Менавіта дэмаграфічны спад у Беларусі робіць цяперашнюю сістэму ўсё больш дарагой для дзяржавы. Насельніцтва старэе, колькасць людзей працаздольнага ўзросту скарачаецца, колькасць пенсіянераў расце. З іншага боку, не так шмат часу прайшло з моманту апошняга павышэння пенсійнага ўзросту. У 17-22 гадах у Беларусі яго паступова павялічылі з 60 да 63 гадоў для мужчынаў і з 55 да 58 для жанчын. Пасля гэтага ўлады некалькі разоў давалі зразумець, што новае павышэнне пакуль не плануюць. Натуральна, гэта ж палітычна адчувальнае пытанне, асабліва пасля таго, як папярэдняя рэформа выклікала відавочную незадаволенасць насельніцтва. Калі колькасць работнікаў скарачаецца, а пенсіянераў робіцца больш, у дзяржавы ёсць некалькі варыянтаў. Пералічым. Першы – павышаць пенсійны ўзрост. Другі – павялічваць падатковую нагрузку на працоўных. Трэці – пераводзіць усё больш грошай з бюджэта ў пенсійны фонд. Чацвёрты – стымуляваць, каб людзі працягвалі працаваць і ў пенсійным узросце. І пяты – павялічваць колькасць працоўных мігрантаў. Як выглядае, улады Беларусі ў той ці іншай ступені спрабуюць все гэтыя шляхі. Напрыклад, з 1 студзеня гэтага года ў Беларусі павялічылі мінімальны стаж для атрымання працоўнай пенсіі да 20 гадоў. З 2017 года гэты тэрмін павялічыўся ажно на 4 гады. Але кожны з гэтых некалькіх шляхоў несе пэўныя праблемы і сацыяльную незадаволенасць. Асабліва актыўна беларусамі, як мы ведаем, не ўспрымаецца мігранцкая тэма. Тэарэтычна ёсць яшчэ адзін шлях – памяншаць самую пенсію, але гэта яўна найгоршы для ўлады варыянт. Лукашенко разумее, што старэйшае пакаленне – гэта ягоны электарат, страта яшчэ гэтага падтрымання створыць істотныя палітычныя праблемы. Вось што Лукашенко казал у листопаде 2022 года. Я понимаю, что пенсионер не покупает брендовые какие-то вещи. Он живет скромно и в основном покупает продукты питания, простую одежду. Пенсионеры у нас небогатые, спасибо им, что они терпеливые люди, понимают, что происходит. И я вообще считаю, героические люди, которые при этом еще и власть поддерживают и так далее. Карацей, выглядае, што без далейшага падвышэння пенсійнага ўзросту не абысціся. Пытанне ў тым, калі ўлада асмеліцца на гэта пайсці, які момант выбере для гэтай пастановы. Ёсць яшчэ адзін цікавы момант. У Беларусі пенсійны ўзрост для жанчын на 5 гадоў ніжэйшы, чым для мужчынаў. Таму, калі ўлады прыйдуць да непазбежнасці павышэння пенсійнага ўзросту, цалкам магчымы варыянт, што спачатку будуць паступова збліжаць пенсійны ўзрост жанчын з мужчынскім. І гэта будзе выглядаць даволі лагічным на фоне таго, што беларускія мужчыны выходзяць на пенсію ў 63 гады, а сярэдняя працягласць іхняга жыцця 69 гадоў. А жанчыны – пенсія 58 гадоў, а працягласць жыцця 79,8,
амаль 80 гадоў. Тут Беларусь выглядае даволі нетыпова для Европы, бо большасць еўрапейскіх краінаў ужо перайшла на аднолькавы пенсійны ўзрост, а краіны, якія яшчэ захоўваюць розніцу, паступова яе ліквідуюць. Больш за тое, такога маладога пенсійнага ўзросту, як у Беларусі, амаль нідзе в Еўропе ўжо няма. Я думаю, усе аргументы будуць гучаць з вуснаў кіраўнікоў-прапагандыстаў, калі яны нарэшце надумаюць падымаць пенсійны ўзрост у беларускіх жанчын. Часам кажуць, трэба не падвышаць узрост, а трэба рэформа пенсійнай сістэмы. Дык у Еўропе у большасці дзяржаваў пенсійныя рэформы даўно адбыліся. Гэта сацыяльныя рынкавыя эканомікі, у якіх пераважна змешаная дзяржаўная і назапашвальная пенсійная сістэма. Аднак нават гэтыя багатыя дзяржавы вымушаны былі падвышаць пенсійны ўзрост, зараз гэта 67-68 гадоў. Хаця ёсць яшчэ адна магчымасць нічога не мяняць, проста жыць у доўг. Я тебе дам 100 миллионов. Старая Катерина. А ты что, действительный, вот подпись и печать. Министр финансов и адъютант Папандопола из Одессы. На тебе 100 миллионов. Слушай, возьми все, я себе еще нарисую. Ну, але в адрозненне ад ЗША Беларусь долары не друкуе, таму варыянт павялічыць унутраны доўг праз не такі вялікі час можа скончыцца проста дзяржаўным дэфолтам. Правда, ва ўлады ёсць яшчэ адзін варыянт, які дапамог бы зменшыць пенсійную нагрузку на бюджэт. Варыянт, на які цяперашнія ўлады Беларусі ніколі не пойдуць. Бо ёсць даволі вялікая каста прывіляваных пенсіянераў, гэта сілавікі і дзяржаўныя чыноўнікі. Першыя атрымліваюць пенсію вельмі рана, другія нашмат большую, чым звычайныя грамадзяне. Для сілавікоў дзея асобная сістэма пенсіі за выслугу гадоў і вызначае яе памер працягласць службы. Пасля 20 гадоў службы, то бок літаральна ў 40-45 гадоў, яны ўжо пачынаюць атрымліваць пенсію, нерэдка большую за сярэднестатыстычную. І хто ж гэтыя шчасліўцы, якія трапляюць пад спецыяльны закон аб пенсіях вайскоўцам? Іх даволі шмат. Вайскоўцы паводле кантракту, работнікі органаў унутраных справаў, следчага камітэту, дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў, органам падраздзяленняў надзвычайных сітуацыяў, органам фінансавых расследаванняў КДК. Все гэтыя людзі так знесільваюцца на сваёй надзвычай цяжкай працы, што ўжо гадоў 45 пачынаюць разам з немалым заробкам атрымліваць яшчэ і немалую пенсію. Падняць ім пенсійны ўзрост, скараціць для іх прывілегіі. Не, улада не настолькі дурная, каб падсекаць тую галінку, на якой яна трывала сядзіць. Падсумоўваючы, можна сказаць, што пытанне рэформы пенсійнай сістэмы і адначасова падвышэння пенсійнага ўзросту ўжо вельмі востра стаіць перад сённяшняй уладаю. Ці пачнуць яны гэтыя рэформы альбо будуць адцягваць да апошняга, ніхто цяпер не можа сказаць дакладна. У любым выпадку можна дастаткова ўпэўнена сцвярджаць, што гэтае пытанне аб'ектыўна стаяла б перад краінаю, нават калі б Беларусі была цалкам дэмакратычная ўлада. Дык калі гэта сапраўды непазбежна, можа, няхай уже гэтыя непапулярныя крокі зробіць цяперашняя ўлада. Такія ў мяне сёння для вас высновы.